Вітанки, вітанки, вітаночки. Так, стрим пайшоў, бачу. І гульня таксама пайшла, бачу. Так, сёння раптоўны ранішні стрым. Мы зноўку вяртаемся ад Дарквуд. Менавіта зараз, менавіта раніцай, каб усё ж такі яго прайсці. Таму што нам трэба прайсці Дарквуд. Так, у нас 33-й дзень. Мы ўжо ў другім акце, мы ўжо на балоце. У нас все дрэнна, таму што балота лютае. Балота лютае. Але вось мы нарэшце да яго дашлі. І гэта добра, таму што, нягледзячы на лютасць, гэта ў нас прасоўванне ўперад па сюжэце. У нас тут усё новае. Новая хата, каб хавацца. Новыя гандляры, каб гандляваць. Якія таксама не надта размаўляюць, дарэчы. Так, мы пісталет поставілі. Новыя варагі. Варагоў тут да халеры. Новыя прышпілы ў асяроддзі. Вось гэткія усялякія. А як яна працуе? Раней, калі я да гэтай халеры падходзіў, яна адразу ось так рабіла. Трошки спужаўся, не звяртайце увагі. Ага. Толькі патрэбна нармалёва. Тут у нас аж 3 лямпы. Давайте рассунем их по кутах. Ось гэты кут варта зрабіць. Трошки... Ці не, ці вось гэты кут лепш зрабіць трошки. Так, зробім гэты кут трошки. Ці не. Лепш вось гэты кут зробім трошки. Трошки адсунем лямпу з гэтага месца для таго, каб можна было б за ёй хавацца. Так, шафу пасуем. Эть. Шафа. Сунься. Оба. Узгадваем, што бегчы ў нас на Ctrl цяпер, не Shift, таму што Shift я згубіў. Вітанкі, Алексеевич Бро, дарэчы, вітаначкі. Сёння, як бачыш, я падрубіўся трошки зараней. Так, у нас да халеры трэба сабраць на прамацоўку з аднаго боку. З іншага боку, я ўжо здабыў з гэтай прамацоўкі тое, што мне трэба было найбольш. Мінулы раз, на мінулым стрыме, мы вось тутака сабе набылі нябачнасць. Ну як нябачнасць? Яна карацейнічкая, усяго толькі 30 секунд, і толькі пры ўмове таго, што мы не рухаемся, то бок не надта зручная насамрэч. Але тым не менш гэта нябачнасць, якая можа нас уратаваць аднойчы. Што там яшчэ было?
там быў адреналін, і там было палепшыць это самае, палепшыць здароўе, то бок павелічыць ягоную колькасць, таму што здароўя ў нас тут у гэтай гульні няшмат. Шчыра няшмат. Прычым тут яшчэ, я зараз пакажу, вось тут бачыце, леваруч у нас вось гэтыя шкалы, шкала здароўя і шкала трываласці, колькі мы можам бегчы, і яны рознай даўжыні, што наводзіць нас на думку, што іх можна было б прамацоўваць. Але вось адзінае, чым мы можам прамацаваць, гэта вось на 4-м узроўні прамацоўкі адна характарыстыка. Дзень добры, Дакамацу. У нас адбываецца балота. Канкрэтна зараз, як бачыш, у нас 8 раніцы. Мы перажылі ноч, таму у нас зараз балотная раніца. Адбываецца. Так. Пасунем. Вось тут поставім лямпу, каб можна было зрабіць ось так вось. Хопа. Не-не-не, не разабраць. Оба. Вось тут вось гэтак стаць і адстрэльвацца. Не адрубвацца, а адстрэльвацца. Дарэчы, давайте паспрабуем рубануць. Не, лямпу рубіць нельга. У тым сэнсе, што яна для пашкоджанняў это самае. Карацей, нельга яе пашкодзіць. Няўразлівая да фізічнага. Так, вось тут будзе наш праход. Гэтай шафай будзем засоўваць гэты праход. Тут у нас ёсць нейкія дзверы? А, во, дзверы. Гэта дзверы? Ля, гэта дзверы. А тады пачакайце. Тады ў гэты кут трэба засунуць якую шафу. Не лямпу. Окей. Нам у гэты пакойчык трэба прысунуць яшчэ нейкую шафу. Дзесьці яна ў нас была. Ну, шафа тут дакладна ёсць, што найменш разламаная. Так, гэта не тая шафа, што я маў на ўвазе. Дзесьці вось тут така ў нас. Во. Знішчаная шафа, з якой мы ўсё злуталі, але выкарыстоўваць якую, на жаль, не можам. Драўляныя дзверы, пралом у сцяне. Колькі трэба, каб адрамантаваць шафу? 6 дошак, 10 цвікоў. Цвікоў у нас відавочна не хапае. І ў гэтых жэўжыкаў мы, здаецца, набылі ўсе цвікі, што маглі. Давайте паглядзім. Так, як бачыце, ані дошак, ані цвікоў у іх няма. Таму гэтыя дошкі і цвікі мы захаваем для таго, каб забарыкадаваць дзвер, а шафу мы паставім сюды пазней. Дзверы у нас барыкадуюцца. А, у нас не хапае нават на барыкады, на жаль. Ну, тады кладзем сюды проста дошкі, каб яны месца не займалі. І намагаемся неяк жыць. Жыць з тым, што ёсць. Радыё, мінулай ноччу радыё нам дало трошкі хорару, тому што праз яго з намі хтосьці размаўляў. Гэта было непрыемна.
А ў гэты пакойчык я заходзіў? Ну тут трэба асцярожна, бо гэты пакойчык ужо за межамі маёнтку атрымліваецца. Але сюды мы зазірнулі не дарма. Дзякую. Дзвер стаіць у пустэчы. Сюды зайсці нельга. О! Цела чалавека у шаломе. Дзіўная кніжка і галава. Гэта наш гандляр. Гэта ж наш гандляр з адрэзанай галавой. А як гэтак атрымалася, што я, па-першае, яго не заўважыў? Па-другое, а хто яго забіў? Гэта вось гэтае? Ну, то бок у іх абсалютна той же самы асартымент, што ў нашага гандляра быў. Мабыць, яны яго і парэзалі? Гэта было раптоўна. Вітанкі, Ціртхе. Зранку ў лес па грыбы, таму што нам на гэтым тыжні трэба дапрайсці Дарквуд. Таму што на выхадных у нас ужо пачынаецца, як памятаеце, point-and-клікі. Таму вось сёння-заўтра, хутчэй за ўсё, я яшчэ папраходжу зранку Дарквуд. Нездаровая нейкая канкурэнцыя на балотах. Піпец якая нездаровая. З гэтым гандляром мы разам пражылі 26 халера гадзін рэальнага часу. Ён за намі соўкаўся ў супер непрыемныя месцы. І вось загінуў. Крыўдна? Натуральна крыўдна. Давайте яшчэ раз паглядзім, што там напісана было. Прадметы. Глава. Надпіс «Брэхун». А каму ён набрахаў? Што яго аж забілі? Добры жэўжык быў. Што Фанданга на першым месцы? Ля, сапраўды на першым месцы Фанданга. На другім месцы Гараж. Дзіўная кніжка, на жаль, у гэтай кніжцы нічога не напісана. Ключ ад туннелю 21, то бок мы можам туды павярнуцца? Пачакайце. Я ведаю, що міст на другім. Эпть. Ці мы можам... Не можам, ён абсалютна не інтэрактыўны. Кампрэсар мы парамантаваць пакуль што не можам. Ну і фактычна мы зрабілі ўсё, што маглі, здаецца. Я думаю, варта пачаць з сяла, таму што яно побач, і я ўпэўнены, там да халеры ёсць чаго паглядзець. Потым мы хутчэй за ўсё атрымаем якіх квестаў і пойдзем швэндацца. Можна яшчэ пасунуць гэтае крэсла, каб яно ось тут така стаяла ля дзвяры і перашкаджала нашым варагам. Во. Каб было менш зручна да дзвяры падыходзіць.
з аднаго боку. З іншага боку, вось гэтыя скалапендры, яны, халеры, вылазяць літаральна пад нагамі. То бок барыкады ад іх ніяк не дапамогуць. Учора ездзіла глядзець Франкенштэйна. Балдёжнае кіно. Ну, хутчэй за ўсё, не дарма яго шмат узгадваюць і хваляць. Я таксама пагляджу бліжэйшым часам дзе-небудзь. Так, яшчэ крэсла. Гэтае крэсла, дарэчы, я думаю, варта паставіць гэткім жа самым чынам дзеля перашкоды пад вокнамі. Ось у нас тут ёсць вакенца. Вось тут паставім. Якое ж яно цяжкае. Вы чуеце, з якім гукам яно сунецца? Шафу мы адрамантуем потым. Зараз мы з сабой бяром сякеру, ліхтарык, мабыць, лямпа ёсць, і пісталет. Драбавік трэба пакідаць каля сябе на тыя выпадкі, калі трэба адстрэльвацца ад таго, ад чаго нельга схавацца. А вось пісталет, мы будзем яго выкарыстоўваць на большую адлегласць. Дарэчы, трэба паліва заліць. Ён ж больш точны і ў той жа час дае менш пашкоджанняў. То бок яго варта выкарыстоўваць на сваіх умовах. А калі да цябе падышлі ў прытул, трэба ўжо лупашыць драбашом. Так, лямпы ёсць. Можа яшчэ фальшфір... у нас яшчэ ліхтарык ёсць. Нармалёва, нармалёва. Нібыта укамплектаваны як след. Яшчэ упэўнімся, што тут мы нічога не забыліся. Набочкі патрэбныя набылі. Ці варта набываць грыбочкі? Давайце набудзем. Просто таму, што чаму бы і не. Сабаку прыціснула ў вугал. Чым? Што ты там са зверам робіш? Дарэчы, прамацоўка ідзе нашмат хутчэй, таму што ў гэтай печы ў нас прадуктыўнасць 64. То бок гэтая печ у нас у 64 разы больш эфектыўная за тую самую печ на сухім лузе. Дзвярыма. Жорстка. У нас тут у гульні гэтакае адбываецца рэгулярна. Тут гэта асноўная механіка, каб абараняцца ад варагоў. Прыціснуць дзвярыма. Дарэчы, я магу прыціскивацца вось тут, хавацца. Дзверы такія адчыняцца, мяне прыціснуць, а я тут буду адбівацца. Але зноў ж такі ёсць праблема з гэтымі склапендрамі, якія вылазяць пад нагамі, якім не трэба прабівацца. Нічога, ён мяккі, сціснуўся. Ну, усё мясное, яно мяккае. Але звычайна гэта не ідзе на карысць гэтаму самому мяккаму. Так, добренька. Здаецца, тут мы зрабілі ўсё, што збіраліся, ўсё, што хацелі. Вокны забарыкадаваныя, ўсё да ночы падрыхтавана. Ідзем у сяло. Бярэм стрэльбу. І спакойненька. Ідзем да... О, грыбочкі. О, скрынька. Замкнёна. О,
хітін, дрот, набойчык, нож. Так, мы адразу паў інвентара занялі, таму трэба адразу бегчы да хаты. Таму што гэткую колькасць усялякага трэба выкласці. Тут у нас ужо няма ранішняй музыкі, таму што раніца скончылася. Грыбочак. Так, выкладваем. Пігулкі дуже важныя, дрот дуже важны. Ножы не стакаюцца, халера. Чаму вы не стакаецеся? Набойчык. Яшчэ гэтыя пігулкі і хітін. Хітін рэч карысная, таму што з дапамогай хіціну робіцца броня. Давайте зробім броню. І адразу апранем яе. Цяпер у нас ёсць магчымасць, таму што у нас шмат слотоў хуткага доступу. Цяпер мы можам насіць броню, не перашкаджаючы сабе быць максімальна падрыхтаваным і да бойкі. Так, тут мы ўжо даследавалі ўсё. Ісці трэба асцярожна, таму што мы памятаем, тут ёсць чалавекі-павукі, чалавекі-скалапендры і, так бы мовіць, іншыя чалавекі. Усялякія. Непрыемныя відавочна. Цемра, атрутныя грыбочкі. Бляха, цёмна штосьці. Эй, ніндзя, вітанкі. Скончылася кава? А! Што адбываецца? Спачуваю. Усі вітанкі ад ніндзі. Ах. Так, а куды мы перайшлі? Што гэта за хата? Металёвыя дзверы зачыненыя. Бачыце, нейкая гасцінная хата, таму што дыванчык пад дзвярыма. О, дзякуй за шакаладку. Табе вітанкі ад Церхі. І ад Пёрбая. Вітанкі, Пёрбай, вітаначкі. Мне невядома, ці гэтая вёска яна бяспечная, ці не. О, нябожчык. Які пінгвін яшчэ прыйшоў. О, глядзіце, якая прыгажосць. Хтанічная. Працягваем збіраць мясцовую творчасць. Мне насамрэч падабаецца. Як я казаў, гэта нашае балотнае вуду. Так, тут штосьці гарыць. О, тут можна капаць рыдлёўкай. І тут трэба капаць рыдлёўкай, таму што відавочна гэта праход нейкі. Файна. Дзень добрый. О, гэта NPC. Нівога бомбу гармата. Харон такіх танічна прыгожы. Мне спадабаўся ягоны арт.
Не сумняваюся, гучыць як... Не гучыць як праўда. Пачакай, але чорт забірай, ты жывы! Стары выцягвае перад сабой руку, блукаючы ёю ў паветры. Ты не тутэйшы! Не можаш будзе, не, усе хлопы памерлі, я застаўся тут сам. І я... Нарэшце ён знаходзіць маю руку і хапае за яе. Пэўны час сядзіць моўчкі, упарта трымаючыся за мяне, але потым мы чуем, як ён штосьці баркоча. Муркоча. У мяне нічога няма, пані. Нічога мне не засталося, хіба што той вазок, хай б яго. Ягоны погляд спыніўся дзесьці пад дзіравай столію. Шо? Падскочыў. Шо ты там гажаш? Адчуваю, як яго доўгія ногці, пазногці ўпіваюцца ў мою далонь. Это ніякае не дрэва, выглядае як дрэва, але гэтае аблічча. Ведаю іх, чорт забірай. Усе гэткія блескія і ўсе фальшывыя. Тьфу! Шосьці тут капец адбываецца. Мінус 160 рублёў. Віншую з новай машынкай. Віншую. Так, гэта ўжо апошняя лакацыя. Другі акт. Апошняя лакацыя балота. Яна буйная і найбуйнейшая і найнебяспечнейшая. Так, стары працягвае распавядаць. Яны нерэальныя, о не! Дзякуй Богу, што я слеп. І ўжо не мушу іх назіраць. Бурмокацінне. Жалюгіднае. Ты, хлоп, ты маеш ногі да рукі, хіба не? Благаю цябе, благаю, хай шлях. Шаноўнае спадарства. Мы прыйшлі ў новую вёску. У гэтай вёсцы ёсць сваё баство. У папярэдняй вёсцы была суперсвіння, а тут дрэва з тварамі. Але калі ў папярэдняй вёсцы нас закідвалі праклёнамі за тое, што мы забілі суперсвінню, то тут мясцовае баство нас літаральна просяць знішчыць. Апошні жыхар, як я разумею, апошні, магчыма, не апошні, тым не менш, жыхар вёскі просіць нас знішчыць дрэва. Паслухай мяне. Я доўга пра гэтае думаў, на роздуму было багата часу, каб яго. Табе патрэбна знайсці сударэнне, стары падвал Яська. Я памятаю яго, ён адразу каля дрэва. Дрэва занадта буйное, занадта вялікае. Яго нельга прайсці верхам, таму трэба нізам, ты мусіш знайсці падвал. І там, напэўна, ёсць карэнне таго дрэва. Гэта ж лагічна. Знішчы рві ламай на шматкі. Знішчэнне дрэва, што размаўляе. Нам далі новы квест. Вітанкі, Міхась. Не, я ж казаў, у мне застаўся апошні босс, і я вырашыў трошки спыніцца. Просто каб не занадта хутка скончыць файную гульню. А у мяне зараз вось будуць point-and-клікі, Darkwood. Таму вось якраз выдатна адпачну ад Silksong. Дык. А ты як, прайшоў другі акт ужо? Ці яшчэ швэндаешся ў пошуках коллектаблсаў? Так.
Дзякую табе, дзякую. Ды мы яшчэ нічога не знішчылі, стары. Можам паказаць яму фотаздымачак. Дарога дадому. О, лухта. Амаль скончыў усё ў другім акце, куды яшчэ схадзіць. З шакрай не біўся, дарэчы. Ну ты, мабыць, не выканаў ёйны квест? Трэба ж пайсці на балота і выканаць ёйны квест. І тады можна будзе і пабіцца. А, выканаў уже? А, ну тады ты не знайшоў. Тады ты проста не знайшоў, дзе з ёю біцца. Швендэсе яшчэ знойдзеш. Там яно даволі зразумела, як на мяне. Так, як бы ты знайшоў дзесь два маленькія колы. Два такія маленькія колы, каб я мог адрамантаваць свой вазок. Два колы. Вазок? Ногі... Ну, вазок маецца на ўвазе ягонае крэсла. Ён калека, ён не можа хадзіць, ён катаецца на вазку. А вось з гэтым на кане, хутчэй за ўсё ўжо не. Пасля таго, як я яго прапусціў выпадкова, я пагугліў, як яго менавіта трэба лавіць. І яго трэба лавіць адразу пасля таго, як сабраў усе 3 песні, але да таго, як паразмаўляў з гэтым шаманам на першым алтары. Карацей, там піпец, як складана яго злавіць. І хутчэй за ўсё ты ўжо таксама яго не зловіш. Спачуваю. Ногі мае вайна забрала. А свінню і халупу то ўжо гэтыя сучыя сыны. Каб іх шлях. Але ўжо рокі... гэта ўжо рокі па вайне. Яшчэ хвароба. Маю анучку хвароба забрала. А мне застаўся толькі вазок і зямля. Тут усе распавядаюць пра хваробу, якая прыйшла. Я казаў, што тут спачатку было проста населены пункт, умоўна кажучы, потым сюды прыйшла хвароба. Вайсковыя гэтую ўсю вобласць абкружылі, ізалявалі. А потым тут яшчэ схлопнуўся лес. Капец. Ну, на Трухантера трэба. На Трухантера літаральна ўсё трэба. І шакра, і харамонт гэты. І яшчэ да халеры ёсць рэдкіх схаваных монстраў, якіх цяжка знайсці. І, адпаведна, цяжка пабіць. Ёсць літаральна, напрыклад, аскепкавы монстр, які прыкідаецца вось гэтымі аскепкамі, якія можна маіць. Іх ці 3, ці 4 на всю мапу. Іх дуже цяжка знайсці, таму што яны выпадкова хаваюцца. Не дадаюць? Тут дадалі. Михай, тут дадалі. Ёсць літаральна дакладна прапісаная колькасць. Калі не памыляюся, 239 варагоў Сілксонгу. І ўсіх іх трэба знайсці. І пасля таго, як знойдзеш, яшчэ даследаваць той бок іх, трэба забіць пэўную канкрэтную колькасць. Там гэта дужа жорстка. У пэўны момант ты знойдзеш прыладу дальнагляд. Гэта будзе далей, там значна далей.
якая табе у меню, калі ты яе усталюеш, будзе падпісваць, што трэба знайсці вось яшчэ вось столькі прылад, яшчэ вось столькі варагоў, карацей, табе дададуць статыстыку у меню, каб было прасцей адсочваць прагрэс. Так, ніхто тут ужо не жыве, усе памерлі. Час ад часу ліша чую крокі. Будзіць мяне ўначы. Басыя ногі і дзвіночкі. Гэта вось гэтыя тыя трое. І гэта нашыя гандляры сённяшнія. Ты недооцениваешь гэтую самую камьюніці Сілксонгу. Я мушу вам распавесці, як працуе статыстыка, шаноўныя. Вось ёсць Сілксонг і ёсць Дарквуд, у які мы зараз гуляем. Да сапраўднага боса, то бок сапраўднага боса ў Сілксонгу у трэцім акце, які трошки схаваны, які трошки сакрэтны, гэтага боса забілі 27% гульцоў. 27% людзей, якія пачалі гуляць у Сілксонг, прайшлі ўсе 3 акты і забілі фінальнага боса. Не проста фінальнага, пасля якога тытры, а фінальнага боса. Ёсць Дарквуд, у якім ёсць 2 акты, да другого акту дайшло толькі 9% гульцоў. То бок гэта паказвае адрозненне ў камьюніці хоррор гульняў і метроидваній. У хоррор у гульнях статыстыка, на жаль, нашмат горш. Калісьці ўсё па-іншаму выглядала. Спачатку змяніўся лес. Адрэзала нас, з'явілася вада і заліло нам палі. Людзі з голаду усякія шаленства вытваралі, біліся за ежу. І гэта вось калі іх ужо пачало адразаць. Гады таму, калі мой зрок яшчэ быў добры, то чалавекі там хадзілі, выходзілі з хаты і ішлі. От там, дзе зараз стаіць тое клятае дрэва. Часта ўначы выходзілі, так каб ніхто не бачыў. Употай ішлі там у глыбокі лес і ўжо не павярталіся. Карацей, адсюль таксама людзі ішлі і губляліся. Хтосьці казаў, што павяртаюцца дадому, але мала хто, бо большасць ішла моўчкі. Я не ведаю, зямля змянілася. Дрэвы адмежавалі нас ад усяго свету. Там моя хата, там мой дом заўжды быў. А мой дом заўжды быў тут. Ну, гэта класіка. Старэйшае пакаленне не пераязджае. Нават падчас халера вайны. Гэта зараз можна добра бачыць у навінах рэгулярна. Шмат навінаў аб тым, што старыя людзі адмаўляюцца выязджаць з вёсак, якія зараз на лініі фронту. Так. Пазней вырасла з зямлі гэта вялікая брыдота, што стогне. Дрэва, ён мае на ўвазе дрэва. Пераградзіўшы праход, з таго часу ўжо ніхто там не прайшоў. Мажліва, падарожнікі знайшлі сабе іншае месца, а можа, паздыхалі на балотах, як і мы. Цьфу! Всё, паразмаўлялі ўсё, што маглі, плёткі скончыліся. Мы знайшлі NPC-шніка. Выдатна.
Дзверы заблакаваныя чымсьці з іншага боку. А. Добра, добра, я пагляджу, што зрабіць з тым дрэвам. А, і вось цяпер сюды больш зручна да яго хадзіць. А! Гэта што? Гэта што? О! Яно выбухнула. Яно ледзь не забіла мёртвы чалавек-грыб? Мёртвы халера чалавек-грыб? То бок гэта камікадзе. Яны некаторы час ідуць, потым выбухаюць. Вось гэта цікавыя навіны. Ты жывы? Жывы. Я яго адкінула, я пабаяўся, што ён памрэ. Рыба. Мы знайшлі рыбу вартасцю 50. Выдатна. Нябожчыка мы ўжо палуталі. Добра, што не пачаў вытрачаць набойчыкі на гэтую халеру. Карацей, сустрэўшы іх, трэба бегчы, бо яны выбухаюць. Трэба сачыць за часам, дарэчы, каб не спазніцца да хаты. А, штосьці мне туды перахацелася лезці. Скрынька. Зачыненая. Халера. Так, там гэты нарост. Гэты нарост больш-менш бяспечны. Дзень добры. Кляшчы! Мы знайшлі кляшчы, мы можам палепшыць наш варштат. Вось гэта добрыя навіны. Нарэшце. А, вось мы падайшлі да дрэва. Мы ўжо дзесьці побач з дрэвам. Там хтосьці ходзіць. Ці гэта я хаджу? Не, там хтосьці ходзіць. Так, да дрэва мы пойдзем потым. Зараз мы пойдзем да хаты, таму што нам трэба думаць аб тым, як мы будзем паляпшаць наш варштат. Зараз вось упэўнімся, што мы ведаем напрамак, якім мы ідзем да хаты, пасля чаго тут мы ўжо ўсё даследавалі. Пасля чаго яшчэ вакол хаты трошкі паходзім, таму што мы вакол хаты не надта хадзілі. Якія гукі непрыемныя. А, ты можаш бачыце, як мы своечасова пайшлі да хаты, пачынаецца халера дождж. Тут можна прайсці? О, дык тут можна прайсці. Лепш вось сюды хадзіць. Чалавек-павук тут не з'явіўся, здаецца. Не будзем надта садзіць батарэйку. Вось скрыня, якую мы залуталі. І тут ужо побач хата. Ух. Божухна, як цёмна, як непрыемна.
у печ мы засовываем кавалок мясу. А, и рыбу можно запхнуть. Окей. Я не супраць. Так. Варштат. Наколькі я памятаю, акром гэтых вось кляшчоў нам трэба яшчэ дрот. А дрот у нас пакуль што не хапае. Так, дарэчы, батарэйку трэба маць, каб перазаряджаць наш ліхтарык. Вось так няхай будзе. А, божухна, у мяне тут за сцяной нейкі сусед трошки рамонт пачаў, я спужаўся, таму што падумаў, што гэта ў гульні гук. Божухна, як жудасна атрымалася. Сусед скатыня капне табе ў сраку. Дадаў мне сівых валасоў у галаву. Given by new after competition most of the entries... Чакай, зараз я ось зайду ў печ, каб час не ішоў. This requires enough of each enemies to unlock additional nodes. То бок ты му... The following entries are not required to... in order to accurate the hunter's memories. Флін, Палістах, Шагра, Гармондензаза. Сур'ёзна? Ось гэта цікавыя навіны. То бок сапраўды ёсць выключэнні? Окей. Дык у гэтым выпадку, значыцца, я таксама магу сабраць усё. Таму што я прапусціў толькі шакру і Гармонтезазу. Цікава, цікава. Ну, проста мне сказалі, трэба сабраць усіх. Я вырашыў, што трэба сабраць усіх. А ўсе гэта вось канкрэтная колькасць. Прышпільна, прышпільна. Гэтае крэсла мы паставім з гэтага боку. Каб яно таксама перашкаджала нашым варагам. Ну, слухайце, у гэткай надвор'і кудысьці ісці – это супер дурная ідэя. Замест гэтага мы ўжо пачнем рыхтавацца да ночы. Гэта значыць, мы выкінем з інвентара пісталет, возьмем драбавік, возьмем больш пігулак. І як я зразумеў, пачынаючы з гэтага часу, нам трэба будзе з сабой рэгулярна насіць рэдлёўку, таму што ўжо ёсць што найменш адно месца, дзе яно магла спатрэбіцца, а гэта значыцца, што і іншыя гэткія месцы таксама могуць быць. Рэдлёўка важна. Ну, дарэчы, для 100% competition для гэта журнала, магчыма, яно і не трэба, але для 100% завяршэння Сілсонгу Lost Гармонд патрэбны дакладна, таму што з яго там гэтае дропаецца медальёнчык. І за яго нават ачыўку даюць.
Гэтае крэсла ўсё ж таки пасунем сюды. А гэтую лямпу не. Вось гэтак. А самі мы, дарэчы, будзем стаяць вось тутака за дзвярыма. Хе-хе-хе. Яны нас не дастануць. Ужо, дарэчы, хутка ноч. Давайте мы поставім сабе на хуткі слот фальшверы. Чаму яны у нас не ўзяты, дарэчы, я не ведаю. Фальшверы. А як іх раздзяліць на два? Ці абавязкова ўсе? Давайте ўсе возьмем. Зранку набудзем яшчэ 2 дроты, і у нас будзе варштат прамацаваны да 6-го ўзроўню. Выдатна. А, дарэчы, дождж скончыўся і пачынае вечарэць. Дзверы зачыняем. Паліва хапае, але загадзя запускаць усё ж таки не трэба. Ночы тут нашмат больш небяспечныя, таму адразу бярэм драбавік і рыхтуемся да трындзіца. Будзе боляча 100%. Хе-хе-хе, прыгажунчык які. Все, пачынаем хавацца. Крэсла. Вось так. Дзверы вось так. Шафа. Вось так. А мы становимся вось тутака. Гэтай ноччу у нас дзверы ўсе забітыя. Гэтай ноччу... Не, на контрол у мяне ўжо забіджана гэты самы бегчы. Я ведаю, што там раней было ўхіленне, але ўхіленне мы не надта практыкавалі, я пра яго рэгулярна забываўся падчас экшэну. Сапсавалі настрой ціркі, гэта яны дарма. Не трэба гэтак. Ох, матка боская. Дзякую за фоллоу і за скрымер Артуро. Дзякую, дзякую. Бляха, напужалі. Все, дарэчы, пачалася ноч. І адразу я чую да халеры непрыемныя гукі. Ці гэта ад суседзяў? Мне здаецца, у гульні. Якую іншую клавішу прызначыць? Ну, паглядзім. Ну, пакуль што мы ж давалі рады. Бляха! Я нават ухіляўся ад варагоў.
шваркнуў па вакну і пайшоў сабе. Перадумаў. Гэта ў якія дзверы? У гэтыя? Гэта сабака. Перазараджайся. А каго ты там б'еш? Хтосьці кагосьці там яшчэ забіў у цемры. Гэта цікава. Бляха, яны гэтых сабачак, ну гэта незвычайныя сабакі, гэта прамацаваныя сабакі, тым не менш я на іх вытраціў 2 патрэбныя набойчыкі. Гэта было лішняе насамрэч. Можна было б сякерай іх зарубаць. Побач яшчэ ходзіць скатыняка. І выламвае мне дзверы, хопіць ламаць дзверы. Зноўку мае рэсурсы марнуюць. Поскудь. Яшчэ 2 гадзіны пратрымацца. Паўтары гадзіны. Паўтарашка засталася. Усяго толькі 3 сабакі разбілі мне дзверы, шафу і вакно. Поскудь смярдзючая, ну. Гэта столькі рэсурсаў. Не кажучы ўжо пра 2 набойчыкі да дробавіка. Гэтая ноч не была напружаная ў адрозненне ад папярэдняй, гэтая ноч была расчараваннем, таму што нам, вось бачыце, разнеслі халера усё. Трошкі мяска атрымалі. Тым не менш, расчараванне. Вітанкі, жэўжыкі. Давайте мне свае цвікі, свой дрот, свае дошкі ўсе. Ну і, вядома, грыбочак і яйка давайте. І яшчэ набойчыкі. Наступная ноччу давайте шпуляць з пісталета, таму што ў нас на пісталет ужо аж да халеры набойчыкаў. Да прамацоўкі яшчэ трошкі знайшлося. Мы спачатку палепшым здароўе, а потым, магчыма, яшчэ трошкі палепшым гэтае самае. Ну, зробім адрэналін. Так, палепшыць варштат, глядзіце, якая прыгажосць.
Паляпшаем. Доўга мы да гэтага ішлі. Ох, доўга. Паляўнічая вінтоўка і дубальтоўка. Дубальтоўка гэта добра. Дубальтоўка гэта добра. Калі раптам знойдзем яшчэ вось гэтыя халеры, можна будзе і зрабіць замест простага драбавіка. Але не факт. Спяшацца з гэтым мы дакладна не будзем. Так, драбавік выкладваем. Пісталет ставім. І ідзем рамантаваць усялякае. Дарэчы, зноўку дождж пайшоў. Шафа. 10 цвікоў, 8 дошак. Ну, ай. Так шкада. І я зноўку паўтаруся, гэта была проста сабака. Не які-небудзь люты звер, проста халера сабака. Крыўдна, шо піпец. А, яшчэ в окно трэба забарыкадаваць. Ага. І в окно мы, халера, не забарыкадуем, таму што у нас цвікоў не хапае. Зразумеў. Ну, зараз на пачатку, падчас раніцы мы пашвэнтаемся, як я збіраўся вакол гэтай самай, вакол базы. Потым можна будзе павяртацца ў сяло. Таму што вакол базы, хутчэй за ўсё, мы знойдзем яшчэ некаторую колькасць гэтых самых калодак. Калодкі, і там звычайна яшчэ цвікі ёсць. Так, добра, гэтыя набойчыкі прадаваць не будзем, а вось серп прадаць можна. А, рыдлёўка. Колькі на рыдлёўку трэба? 2 дашкі. Забыўся пра рыдлёўку. Трэба браць з сабой рыдлёўку. Дзве дашкі. Вось гэты жэўжык ззяе прышпільна. Ні халера не зразумела, што за ён такі. Але ззяе, і, здаецца, нічога дрэннага не робіць. Для нас. Рыдлёўку рамантанулі. І кладзем яе ў кішэню. Так, што яшчэ можна прадаць? Насамрэч нічога, хіба што нажа. Калі ў нас ёсць сякера, відавочна, мы ножом не будзем размахваць. Але 2 ножа нам дакладна не трэба. Заўважыла прапажу даражэннай дэкаратыўнай ялінкі са стала, і наўзамен таго, каб прызнацца, хто ўзяў, куды прыяпалі, газлайце так, што... Газлайцець карацей. Скатынякі. Так, трэба паліва заліць. Праца – гэта таксічнае месца. Оба. Выдатна. Сякера у нас трывалая. Гэта дужа добра. Так, ножа, серпа прадамо. Паліва яшчэ ёсць. Фальшвейры паставім на ўсялякі выпадак. А, сям'я? Сям'я? Бляха. Гэта горш.
гэта ўжо паскудства. Пытанне аж цяжкае, што з гэтым рабіць. Так, у гэткае надвор'е давайте захаваемся і пойдзем зноўку ў вёску. Там што вёска пад дрэвам, там, здаецца, не гэтак моцна ўплывае дождж. Ды нават не важна, ці значная гэта ялінка, ці нязначная. Усё адно гэта дрэнна. Нельга так рабіць. Нельга. Магу даць сваёй кавы. Дарэчы, у хуткі слот трэба паставіць рыдлёвачку. Вось тут така можна прайсці, я памятаю. І дзесьці вось тут можна было капаць. Трэба было капаць. А гэта што за кавалкі мяса? А што гэта за кавалкі мяса? Тут гэтага не было. Нейкія халера кавалкі мяса на падлозе. Вітанкі. Нічога не змянілася, здаецца. Так, дзесьці вось тутака можна было штосьці пракапаць. Во, вось гэта. Оба! Вытрацілі палову трываласці, але кудысьці пракапаліся. Куды і навошта? Божухна, як цёмна. Бляха, рыт-рыт! Рыт-рыт! Стары, ратуй! Гэта гэты чалавек з Клапендры. Здаецца. Дзень сапсавалі ніякага розуму. Ну так.
Вылазь. Вылазь, поскоть. Гэткія сямейныя абставіны, гэта вядома. Халера. Нічога ж не бачна гэткім чынам. А! Гэта нават не гэта самае не скалапендра, гэта штосьці харкаецца па нам. Гэта нейкі чалавек кракадзіл. Балацянік. Капец. А вось і дождж, дарэчы, скончыўся. Адмяняю запіс на курс лінагравюру. Ну гэта шкада. О! Самаробная дубальтоўка. Можна адзін раз стрэліць, пасля чаго яна развальваецца. А навошта яна такая? Нейкія лічбы. Што гэта за лічбы гэткія? Чалавек грыб? А, на падрозе надпіс «Злодзей». Чалавек грыб? Бяжым. Фух. Паспелі адбегчы. Ну, слухайце, небяспечная халера гэтыя чалавекі-грыбы. Але ад іх ёсць магчымасць збегчы. А дзе мы былі? А, вось тут мы былі. Надпіс «Злодзей». Моцная барыкада, зразумеў. Паліва. Окей, бяром. Так, ужо а другой. Так, грыбочкі. Пастаўленыя менавіта гэткім чынам, каб быць перашкодай, калі мы будзем ад кагосьці бегчы. О, скрынька. Хоць кава смачная. Ну так. Гэта ўжо добра. Выдатна.
Лакацыя спалены будынак. Гэта вось тут? Не, это я вось тут у сяле. Трошки не зразумеў. Магчыма, у нас тут будзе мапа непасрэдна сяла? А тут увогуле гэткае можа быць, што мапа непасрэдна сяла? Так, трэба вяртацца да хаты, вось што я вам скажу. Мы вытрацілі шмат часу. Трэба яшчэ прыйсці да хаты, паспець і паспець падрыхтавацца да начной бойкі. Плюс у нас у кішэньцы мяса. Так, тут мы былі, дарэчы. Тут мы штосьці луталі, так. О, палена бачу. Ля зноўку гэтае гаўно. О, гэтага мы больш паспяхова зарубалі. Калоды. Вось, нам патрэбныя цвікі. І калоды. А яшчэ я бачу трактар. Металалом. Паліва забяром потым. Всё паўсюль чаўкае, ўсё такое робіць вуль-вуль-вуль-вуль-вуль. Было натхненне на пацешнае апавяданне. Ой. Спачуваю. Калі халера, што гэта было? Дзверы. Калі рэальнасцю ўлазіць у творчы працэс, гэта амаль што заўжды дрэнна. Амаль што без выключэнняў. Я ўчора распавядаў, як у мяне здарыўся творчы крызіс, ад якога я дагэтуль адмыцца не магу. 4 дашкі трэба. У нас увесь гэты час быў неактываваны калодзеж. Гэта дрэнна. Так, печку. Спачатку ў печку. Мяса, грыб. Так, павялічым сабе здароўе. Мяс. Ўсё. Я уже не магу укалоць сабе больш эсэнцыі. Мы сабе лупашылі 8 шпрыцоў невядома чаго, і гэта максімум. Окей. Тады грыбы трэба будзе жерці. Гэтая халера нас хіліць. А гэтую халеру мы з'яму перад ноччу, таму што гэтая халера дае нам браню, нагадаю. Мы ўжо каштавалі гэтае дзіўнае мяса, яно досыць карыснае.
Дык вось, нам патрэбныя дошкі. Дошкі, цвікі. Так, там зяе гэтая халера, бачу. Дзень добры. Выкладзем імправізаваную дабальтоўку, металалом, тканіну. Цвікі выдатна. У нас гарэлкі да халеры. На 7 пляшак гарэлкі. А що я хацеў там адрамантаваць? А, калодзеж. Смачна есці ціртхі і ўсім, хто зараз штосьці жуе. Поспехаў з гэтым. Я сёння паснедаў рысам. Яшчэ ў мяне, бачыце, ёсць кава. Вітаначкі, усе на месцы. Так, 6 дошак няблага. Сюды мы ўжо залілі ўсё, што трэба. Забарыкадаваць в окно 7 цвікоў. А дзверы забарыкадаваць колькі каштуе? Таксама 7. То бок нам хопіць на штосьці адно. Няхай гэта будзе в окно ўсё ж такі. Гэтай ноччу мы вырашылі лупашыць з пісталета, каб не вытрачаць набойчыкі да драбаша, які супер нятанны. Але на такі непрыемны выпадак гэты самы драбаш трэба ўсё ж такі паставіць. Карыстацца ім можна не карыстацца, а вось паставіць яго трэба. Дзверы зачыняем. Здароўя ў нас стала няшмат больш, чым было. Глядзіце на палову аднаго дзялення. Але гэта ўжо бонус, ужо добра. І зараз будзе пачынацца ноч. Все, ідзем. Гэтым разам мы паставім гэтае крэселка больш роўна, таму што ў мінулай ночу яго проста адапхнулі і ўсё. Вось трошкі ў гэты бок. Прыціснем шафай. І бярем пісталет. Я забыўся взяць фальшфееры, дарэчы. А, не, ёсць фальшфееры. Паставім фальшфееры замест коктейляў Молатава, таму што коктейль Молатава гэта рэч даволі сумнёўная ў памяшканні. Хатнія на касцёльныя курсы. О! В транспарце зробіш. У транспарце яно непрыемна насамрэч робіцца. Колькі я спрабаваў вучыцца ў транспарце, кожнага разу гэта быў нейкі гэткі такі сабе досвед насамрэч. Так, вось пачалася ноч. Жарэм мяса, атрымліваем тоўстую скуру на некаторы час. На даволі працяглы час.
Хутчэй за ўсё на ўсю ноч не хопіць, але ўсё адно трошки пабудзе. Я ездзіў і ў аўтобусе, і ў тралейбусе, і ў трамваі, і электрычкай. У мяне такі шырокі досвед з гэтай халерай, што піпец. Больш за ўсё я катаўся на электрычках і трамваях. Зноўку хтосьці ламае вокны. Як вам і сорамна, вырадкі. Вось гэта цікавы прышпіл. Мясцовыя яны больш дзіўныя ў тым сэнсе, што лупануў і падумаў. Лупануў яшчэ раз і такі трэба адпачыць. Музейную этыку скампаў метро. Ух, жосць. Вось на метро я катаўся, мабыць, найменш. Быў такі семестр, калі я ў Шабанах жыў, і таму на метро аж рэгулярна катаўся. Але гэта быў адзін семестр. З шматлікіх. Ох, матка боская, яшчэ скрымер. Дзякую, дзякую. Велічэзны дзякуй. На Римворлд. Ох. Дуже дякую. А! Халера, скалопендра вылезла. Гэта было раптоўна. Вы бачылі, як яно вылазіць? Яно літаральна пад нагамі вылазіць, робячы адтуліну ў зямлі. Багаты мышапавук. Ну, вось літаральна толькі дзякуючы гэткім файным гледачам, тому што у самога мяне грошаў фактычна няма. Асабліва на гульні. На жыццё б гэтыя грошы знайсці, а на гульні так яшчэ цяжэй. Усё, што я набываю ў стыме за свае грошы, гэта заўжды, калі зніжка 90-95%. І толькі дзякуючы гледачам я набыў Сталкер 2, амаль што на рэлізе, Silent Hill 2, таксама амаль што на рэлізе. І вось зараз на Rimworld збіраем. Так, нейкія гукі непрыемныя. Хутка раніца, трымаемся. Жалеза папіць. Дык вось ён жалеза аж грызе. Яму дакладна хопіць. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Так. Фальшвер, хутенька. Я не памятаю, што менавіта гэта за халера, але на ўсялякі выпадак кінем фальшвер. Не чапай дзверы! Не чапай, табе кажу! Ну ўсё, о! Хух! Хе-хе-хей! Ой. Гэта было такое сабе. Зараз будзем ацэньваць, як нас пашкодзілі. У гэтае вакно хтосьці біўся, трошкі яго пабіў, але не разбіў. У гэтае дзверь таксама хтосьці біўся, але трошачкі пабіў. Шафа цэлая. Давайте яе адсунем. Дверь адчыненая.
але цэлая. Ну, можна сказаць, што гэтая ноч прайшла спакойна. Мы зашпулялі халера скалапендру з дапамогай пісталета. Гэта было насамрэч аж прасцей, чым я думаў. І ўвогуле нармалёва. Увогуле нармалёва. Дробавік выкладваем. Набойчыкі для дробавіка выкладваем. Молатаў паставім. Фальшвер. Не, фальшвер таксама выкладваем, карацей. І танкі Лембус. Гульня гэта прадаецца за дробязь, за дужа маленькія грошы на зніжцы, і пры гэтым яна шыкоўная, што піпец, таму яе дакладна варта набываць. Так. Гандляры, нашыя гандляры. Трэба ж забраць, у нас там для гандлю шмат чаго прыхавана. Вось гэта мы прадамо, вось гэта мы прадамо. Варштат мы ўжо палепшылі, і трэба падумаць наконт дубальтоўкі. Рушніца ці дубальтоўка? Ну, дубальтоўка насамрэч лепш. Дубальтоўка гэта у кожнай гульні дубальтоўка гэта найлепшая зброя ўвогуле. Проста халера найлепшая. Вітанкі шаноўныя. Вось вам тканіна. Імправізаваная дубальтоўка за 50 рэпутацыя даецца, то бок яна яшчэ і танная. Бяром усе цвікі, што можна. Бяром набойчыкі. Бяром дрот і дошкі. Усялякія грыбочкі і яйкі нам ужо не патрэбны, таму што мы прамацаваныя максімальна. Гульня 100% файная. Яна імерсіўная, яна з глыбокім лорам, з эксплорынгам, карацей, усё, як я люблю абсалютна. Так, набойчыкі кладзем сюды, дрот. Дрот адразу ператвараем у адмычку і кладзем у кішэню. О, паклалася. Ці трэба нам штосьці рамантаваць? Мы збіраліся шафы парамантаваць. Вось, напрыклад, шафа, і там у нас дзесьці яшчэ шафа. Кожнага разу ты мяне халера пужаеш. Ой, шафа. Давайте рамантанем яе. 10 цвікоў, 4 дашкі. Тінібані, здаецца, не. Можа і гуляў, але назва такая непрыкметная, што не запамятаў. Цёткі спадкі. Добра табе паспаць. Добрых сноў. Можна яшчэ пад стрым паспаць. Тут бач, якая музыка выдатная. Самае тое, каб спаць, насамрэч. Гэтую шафу падсунем сюды, а гэтае крэсла засунем вось сюды. Таму што ў гэтыя дзверы да нас часцей завітваюць, чым у тыя. Выдатны план. І вось так. Халера. Вось так адной лямпай адразу 2 крэсла зафіксавалі.
Я больш аматар імерсіў сімаў стэлсаў, таму візуальная навела не ўпэўнены, што мне будзе да халер даспадобы. Але калі-небудзь можа быць. Глядзіце, гэтае крэсла адсунулі, то бок у гэтае вакно да нас хтосьці ўсё ж такі біўся. Прышпільна. Чым яшчэ карысная мэбля ў гэтай гульні, дык гэта тым, што яе бачна скрозь туман вайны, у тым сэнсе, што вось я на яе не гляджу, але месцазнаходжанне ёй на яе бачу. Адпаведна, калі вораг яе пасуне, я гэта змагу заўважыць. На падлозе нейкія сляды. Опа-на. Ручка чымсьці вымазаная. Але там усё яшчэ зачынена. То бок сюды хтосьці прыйшоў уначы. Халера сабе тут сляды. О, дык мы сёння пойдзем па слядах. Хтосьці доўга-доўга сюды сунуўся, залез ось сюды і зачыніўся. Цікава, цікава. Нібыта бяспечнае ў нас тут месца, а нібыта і не надта. Так. Пісталетных набойчыкаў у нас неяк зашмат, але няхай будзе. А вось батарэйка, мабыць, трэба маць больш, чым у нас зараз ёсць. Ці хапае паліва? Не, паліва мы не залілі. Давайте зальем паліва. Непарадак. Пад гэтую гульню супер выдатна засынаць. Калі ў яе гуляеш, піпец як хорарна. А вось глядзець на яе і спакойна, і месцамі весела, і засынаць файна. Так, сякера ў нас ужо ёсць. На яе не варта збіраць. На дубальтоўку нам трэба 2 ствалы. Давайте пераправерым. Дубальтоўка. Так, дарэчы, 2 ствалы. То бок да халеры грошай. Таму што кожны ствол 450 каштуе. Плюс 450 на вось гэтыя запчасткі. Жосць, жосць. Нават не ўпэўнены, што дубальтоўка гэта вартая. Так, піла. На што тут яшчэ можна збіраць? Да вінтоўкі запчастка. Вінтоўка, яна моцная, шо піпец. Але з улікам мясцовых мясцовасцей ўсё ж такі драбаш ён будзе лепш. Як на мяне. То бок фактычна нам ужо няма на што збіраць. Можна эксперыментаваць з чымсьці.
Вось нам збіраць хіба што на гэта самае, на рамонт усялякая мэблі ў доме. Так, карацей, зараз ідзем, захоўваемся, памацаўшы печ. Выключаем генератор і ідзем па слядах. Дзверы дакладна зачыненыя. Добрая раніцы, зяючая халера. Сляды нікуды не вядуць. Я спадзяваўся на нейкія раптоўныя прыгоды. Давайте сёння мы ў вёску не пойдзем, а проста пашвэндаемся. О, знайшлі нейкія руіны. Вакол грыбочки. І атрутны газ. І ў атрутным газе скрынька. Моцны пах бензіну. То бок ты мне прапануеш туды пальнуць? Давайте паглядзім, як яно працуе, таму што я ніводнага разу... відавочна, яно не гэтак працуе. Я ніводнага разу не карыстаўся гэтай механікай. У сэнсе, я яе паклаў у кішэню? Гэта яно вось гэтак працуе? Окей. А што за гукі такія? Бляха, якія непрыемныя гукі. Што гэта? Гэта нейкія карані варушацца. Ля, трошки напужаўся. Я размаўляю беларускай, гульня перакладзеная украінскай. Так, давайте сюды пакладзем выбуховую бочку тады. А якія ставіць? Непасрэдна ў газ яе паставіць нельга. І ставіцца яна нашмат даўжэй, чым падбіраецца. Спрацавала? Неяк яно не надта спрацавала, я вам скажу. Лухта. То бок трэба будзе зрабіць паходню і разагнаць гэтае ўсё класічным метадам, як мы рабілі раней. Ох, бляха, чалавек грыб. Ён яшчэ гыкае, калі бяжыць. Капец. Дзякую за фоллоу. Дык вось гэтыя кавалкі, гэта ад чалавека грыба. Халера. Гэта ягоныя кавалкі там раскідвала. Окей, будзем ведаць. Глядзіце, як яно прышпільна, то бок ён увесь час тут ляжаў, гэткім чынам падняўся і ад яго застаўся гэткі след. Кайфова. О, калоды бачу. Цвікі, мае цвікі.
Дарэчы, ўсё ж таки мапа буйнейшая, чым я думаў. Яшчэ нейкі будыначак знайшлі. Ля, які ён буйны. Глядзіце, колькі тут месца. Каб не выявілася выпадкова, што гэта нейкі халера-босс тут жыве. Здаецца, не. Здаецца, ўсё спакойна. Нейкіх скрынек няма? Не, няма. Тык. Тут таксама нічога няма. Але ў вадзе, дарэчы, у вадзе можа жыць вадзянік, як мы ўжо ведаем, мы ўжо дваіх забілі. Таму перасоўвацца трэба асцярожна. О! Узгадаў гаўно. Адразу вылез. Іхняя небяспека ў тым, што яны кідаюцца гаўном. Яны кідаюцца на нас і кідаюцца гаўном. Ой. Гэта быў не вадзянік. Лекар! Мы забілі лекара! Халера, што ты тут рабіў, даўбень? Гэта быў лекар! Ай-яй-яй! Столькі разоў мы яго выбачалі, каб урэшце рэшт забіць выпадкова. Ой, капец! Дык я выпадкова, што ты сварышся? Я ненаўмысна. Ён быў гаўно чалавекам, але я яго кожнага разу выбачаў, таму што ён чалавек гаўно, але можна яго зразумець. І вось проста падстрэлілі выпадкова. Жосць. А хто там яшчэ ў нешта дзяўбецца? Чуеце гэтыя гукі? Што гэта за гукі? Ля, страшныя гукі. Лёс, значыць. Ну, ось я думаю, спішам на лёс. А божухна, а што там гарыць? Глядзіце, гэта гэты самы. Дзікун б'ецца галавой. Гэтага можна і падстрэліць. І што гэта за месца? З дзікуна лутанулі пляшку і анучку. А што гэта? Мы падышлі да гэтай халеры і вакол утварыўся нейкі туман. А што гэта значыць? А мне гэта не падабаецца.
що за... А що за ефект такі? Ми і так не той, каб шмат тут бачым. А, вось яно знікае пакрысе. Ці не знікае? Не, здаецца, знікае. Бляха, тут аномалій столькі ж, сколькі халераў сталкеры. Так, бачце, яно ў цемры цяпер мяне ахінае. Я цяпер, калі ў цемры, у мяне нейкі халера туман адбываецца. Мне насамрэч не падабаецца. Так, і тут яшчэ ёсць калоды. Выдатна, карацей, без дошак мы не застанемся. Я нагадаю, што дошкі нам патрэбныя не толькі, каб рамантаваць пабітыя вокны і дзверы. Дошкі нам яшчэ патрэбныя, каб іх жэрці. Мы можам літаральна жэрці дошкі і гэткім чынам хіліцца. О! Што гэта? Чаму яно не падпіс... мы дайшлі амаль што да краю мапы. Выдатна, выдатна. На гэтай лакацыі буйной у нас эксплорынгу нашмат больш. Мне падабаецца. Балоты гэткія натуральна палескія. Шырачэзныя, няўтульныя. Усё, як я люблю. Грыбочкі, дарэчы. Шкада, што ўжо не патрэбныя. Нябожчык, дарэчы. Дзень добры. Глядзіце, колькі ўсяго смачнага ў нябожчыка. Ля, дождж пайшоў. Капкан замест пляшкі. І набойчык замест анучкі. Зробім вось гэтак. Так, гэта, дарэчы, дрэнна. Вось гэты след ад чалавека грыба мы ўжо даволі побач. Хутка будзе дом. Вось гэты будыначак, які трэба будзе пачысціць. Там скрынька ёсць. А вось тут выбухнуў чалавек грыб. І вось мы прыйшлі дадому. Выдатна. Хутка будзе пачынацца ноч. Выбуховыя бочкі, як выявілася, мы можам класці ў кішэню. Натуральна. Бочка займае столькі ж месца, сколькі і сцізорык. Гэта трошкі дзіўна, але гэтак працуе мясцовы сусвет, што паробіш. Бочка. Цвікі няхай будуць у кішэні. Гэта эмбрыён. Эмбрыён не псуецца, дарэчы, здаецца. Яго можна з'есці, але, як я зразумеў, мы ў мінулы раз гугальнулі, гэта мае сэнс толькі на высокай складанасці. Вітанкі, ніндзя. 250 звук. Гэта нармалёва. Усім вітанкі ад ніндзі. Пакладзем капкан пад вакно. Вось што я падумаў.
У нас ось ёсць трафейны капкан, і мы яго сюды бахнем. Пад гэтым вакном у нас стаіць крэселка, а пад тым вакном нічога, таму няхай будзе капкан. Тут усё яшчэ зачынена, але там, глядзіце, нібыта нейкае святло. Хто ж сюды запоўз? Спадзяюся толькі, каб гэты хтосьці ўначы не вылез. Але фішка ў тым, што мы ў суседнім пакойчыку свае справы робім, таму гэта не адчуваецца як нешта надта жудаснае. То бок яно ўсё ж такі далёка ад нас. Так, цвікі, мяса. Мяса жарым, як і мінулы раз падчас ночы. Дзе нашыя фальшверы? А куды я падзеў фальшверы? А, во, спужаўся. Не. Фальшверы, як мінулы раз кладзем замест кактэйляў Молатава, у гэты слот кладзем драбавік. На той выпадак, калі трэба будзе адбівацца ад чагосьці зусім небяспечнага. Генер запраўлены. Чакаем 7 гадзін і запускаем. Нібыта нават аж спакойна, у тым сэнсе, што я трошкі звык да мясцовых правілаў, і чалавекі з Калапендры нават не той, каб не перашкаджаюць нармалёва пражываць ноч. А вось халера пінгвіны перашкаджаюць. Лётаюць тут усялякія. Все. Пачынаем рыхтавацца да ночы. Шафа. Шафа нумар 2. Капкан, там крэсла. Тут 2 крэсла. І ў руках мы трымаем пісталет. Все, пачынаецца ноч. Сапраўдная небяспека нават не ў монстрачых монстрах. Сапраўдную небяспеку тут я, що найменш адчуваю ад усялякіх звышнатуральных падзей. Таму што з імі не ведаеш, што рабіць. Вось з тых дзвярэй хтосьці вылез, я чую.
Хтосьці ходзіць. Хтосьці крочыць па наўколлю. Дарэчы, я толькі зараз зразумеў, што ёсць імавернасць, што я зноўку забыўся падробіць гук, і ў выніку гуку не будзе на запісу. То бок зараз вы гук хутчэй за ўсё чуеце, а вось на запісу, які я буду заліваць на YouTube, гуку не будзе. Выбачаюся, шаноўныя гледачы з YouTube. Так, хутчэй за ўсё я забыўся падрубіць гук. Палова ночы, дарэчы, прайшла, а яшчэ нічога не здарылася. Штосьці мне гэта не падабаецца. Пры гэтым нейкія гукі ёсць. То бок штосьці адбываецца. Яшчэ 4 гадзіны да ранку. Трымаем пісталет. Не давяраем гэтаму спакою. Вось гэта што? Што гэта? 3 гадзіны. Дзве з паловай. Што гэта? Адна гадзіна. Дзень 36 і з 36 дзён гэта першы дзень, падчас якога першая ноч, падчас якой фактычна нічога не здарылася. То бок мы чулі штосьці жудаснае ў наўколлі, але гэтае наўколле да нас нейкім чынам не дабралася. Давайте агледзім усё на прадмет. Крэселка на месцы, капкан на месцы. О, зачыненая дзвер цяпер не зачыненая. Ого, канделябр. А што гэта? Што гэта за месца? Ля!
Бліскучы каменьчык. Музыкант? Гэта музыкант? Музыка? Хтосьці хаваецца ў ценю. Капец, што з ім сталася, вы паглядзіце. Ён павялічыўся ў памерах утрая. У яго раней была галава большая за тулава, а цяпер тулава капец. Выбачце, з-пад маскі лунае жахліва перакручаны звонкі голас дзіця. Моцна перапрошую, я не ведаў, што пан тут жыве. Масіўная шыя перашкаджае яму рухацца. Я не хацеў турбаваць пана. Я толькі хацеў дзе тутака схавацца. Гэтая часціна лесу для мяне невядомая. Тут все зусім па-іншаму, а гэтая халупа здалася гэткаю ціхаю, бяспечнаю. Дазвольце мне застацца тут. У мяне няма куды пайсці. Окей. Глядзіце, ён займае тут палову гэтага пакойчыку. Ну, жыві. Я не супраць. Дзякуй за бліскучы каменьчык. Бачце, які ён здаравены? Ён буйнейшы за нас у 2 разы. Мой ліхтарык тут зяе. Вытраціў батарэйкі лішнія. Тэарэтычна тут можна было б хавацца ў тым сэнсе, што металёвыя дзверы іх разбіць нельга. У адрозненне ад драўляных дзвярэй, адпаведна, хавацца ад монстраў у памяшканні з аднымі металёвымі дзвярыма было б супер зручна. Трэба будзе паспрабаваць, мабыць. Окей. Знайшоўся музыка, якую мы пакінулі у старым лесе. Ёсць ён зноўку з намі. Так, цвікі... Вітангі, шаноўныя. У мяне ёсць для вас бліскучы каменьчык. 1000, у нас ужо 1000 рэпутацый. Таму што мы паспяхова перажываем ночы. Набываем цвікі, дошкі, набойчыкі ўсе патрэбныя. І яшчэ трошкі дошак. Тэарэтычна мы можам зладзіць сабе вінтоўку. Але навошта? З улікам таго, што я адну вінтоўку прадаў літаральна, таму што, а на халеры яна мне трэба была. Таму што да вінтоўкі цяжка збіраць набойчыкі. Так. Цвікі, дошкі пакінем, дрот няхай ляжыць. У нас сапсаваўся грыб. Сапсаваўся грыб, это значыць, што можна будзе зрабіць пляшку з газам атрутным. Пакладзем сюды. Дарэчы, трэба зрабіць паходню. Менавіта, каб можна было зрабіць гэты самы
прыбраць атрутны газ у тым, памятаеце, у тым пакойчыку, дзе скрыня. Эмбрыён. З эмбрыёнам нават не ведаю, што яшчэ можна зрабіць, акром таго, каб яго зжэрці, у тым сэнсе, што ў нас прамацоўка скончылася. Мы прамацаваліся ў гэтай гульні максімальна. Дарэчы, у сувязі з гэтым прымаю віншаванне. Трэба паліва заліць. У генер. Хоба. Вайсковы ліхтарык мне дуже падабаецца, але ён моцна выпальвае батарэйкі, таму думаю, што разам з набойчыкамі нам трэба ўжо і батарэйкі вось гэтыя набываць кожнай раніцы. Доўгі ствол 450. Ну, тэарэтычна, запас бяды не чыніць. То бок зладзіць сабе вінтоўку зрабіць можна. Яна можа спатрэбіцца потым на якіх-небудзь босаў, у якім-небудзь дужа небяспечным месцы. А давайте. Чаму не? А, бляха. Я забыўся, нам ж трэба палепшыць варштат. Нам трэба яшчэ адні шыпцы знайсці, каб можна было гэтую вінтоўку зрабіць. Як заўжды. З назіральнасцю ў мяне ёсць трошкі праблемы. Вітанкі. Дык вось, давайте зараз паэксперыментуем, паспрабуем перасунуць адну лямпу туды да музыкі. Адсунем шафу. Возьмем вось гэтую, напрыклад, лямпу і пасунем яе вось туды. Дзень добры. Ось так, давайте адразу яе запалім. І паспрабуем зацягнуць ось сюды. Не, ну тут музыка нейкая небяспечная. Нейкі напружваючы эмбіент. Просто
Просто тому, что побач у нас музыка сидит. Вітанки, дед Максим, вітанки рейдеры. Вітаночки. Дякую, что зазернули до нас на полесские холера-болоты. У нас тут довольно жудостно. Вітанки. Давайте ось так, до речі, пахнем. У нас тут типовое полесское болото адбываецца. Гэтую дзвер таксама, дарэчы, мабыць, варта барыкадаваць на ноч, але, шчыра кажучы, не ўпэўнены. Эйць. Ну так, стрымы ў розны час. Вітанкі, Эльпаўлік. Дарэчы, Эльпаўлік, у мяне тут была учора справаздача, рэкап, то бок звесткі аб аб стрымерскім усялякім, і ты сярод 9 найбольш актыўных гледачоў у сэнсе праглядаў. Ну, моўчкі гэта таксама добра. Мне падабаецца, калі мяне глядзяць, калі засыпаюць пад мае стрымы, калі я малюю. Гэта нармалёва. Так, у шафе у нас дошки и цвяки. Ну так, ачывачка. Зараз гэта падсунем бліжэй і адрамантуем шафу. Дарэчы, па радыё што-небудзь цікавае ёсць? Не, радыё маўчыць. Вось тут у нас яшчэ ёсць шафа. Давайте яе рамантанем. 10 цвікоў, 6 дошак. Ну, давайте сунуть. Яе трэба будзе паставіць перад дзверру той, што праваруч. Сунем. Не так. Так яно захрасне. Алло, выцягвай. Во. Просунули. Літаральна як у доме цягаць мэблю. Супер дакладна. Вось сюды.
крэсла і шафа. Все, нават не уяўляю сабе, як тут можна залезці. Глядзіце, якая барыкада. Супернадзейна. Бочки кладзем сабе ў кішэню. А колькі яны, дарэчы, каштуюць? 40. Не той, каб шмат. Не ўпэўнены, што іх варта прадаваць. Няхай будуць. Зноў ж такі, каб забіць каго-небудзь дужа страшнага. 4 выбуховыя бочкі, яны спатрэбяцца, відавочна. Так, у гандляроў трэба набыць паліва. І трошкі папрацаваць на піле. Піла. 4 палена. — 40 дошак, дарэчы. Гэта больш, чым файны запас. Генератор вымыкаем. І складваем у нас все сюды. Нешта тут неяк яно нядобра ляжыць. Давайте рассунем і складзем дошки. Я кажу, складзем дошки і цвікі. О! Агулам нармалёва падрыхтаваліся да паходу. Ну, здаецца, больш нічога набываць не трэба. Здаецца, агулам тут ужо все даволі спакойна. Так, здаецца, ўсё даволі спакойна. Атрымліваецца, мы працягваем даследаваць балота. Ну, па маім прыкідкам, яшчэ прыблізна на 2 стрымы гульні хопіць. Цюшэй. То бок, заўтра і паслязаўтра мы пагуляем, магчыма, трошкі больш. То бок гадзінкі 3 з паловай. Увечары, як заўжды, будзе стрым малявальны. Але вось з Дарквудам на сёння ўсё. Зараз я зладжу рэйд да Энгры Ралефа, паглядзім, як ён там перакладае Disco Elysium. І сустрэнемся ўвечары. Дзякую, што завіталі, дзякую, што пужаліся разам са мной, там што гульня жудасная, халера. Глядзець на яе больш весела, чым жудасна, але гуляць у яе аж люта. Всё. Дзякуй за рэйд, дзед Максім, дзякуй, шаноўныя гледачы, ляцім да Ралефа.